Еўрарадыё.фм. Прывітанне, сябры. У студыі Еўрарадыё працуе Марыя Вайтовіч. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Сёння у нас у гасцях піар-менеджер мінскага роварнага таварыства Тацяна Жарнасек. Вось, якая распавядзе нам сёння пра акцыю 30 дзён на ровары, што стартуе ў Мінску 1 красавіка. Прывітанне, Тацяна. Добрый дзень, Марыя. Добрый дзень, слухачы і слухачкі Еўрарадыё. Таксама мы сёння даведаемся, чаму мінскае роварнае таварыства ніколі не адкрывае і не зачыняе веласезон, як змянілася жыццё сталічных раварыстаў за апошнія гады, што трэба рабіць, каб у сталіцы з'явілася больш велапарковак, ну ці лёгка беларусам падарожнічаць на роварах па Беларусі і выязджаць за мяжу. Вось, адразу нагадаю, што слухаць наш жывы эфір можна на афіцыйнай старонцы Еўрарадыё, таксама глядзіце нас у сацыяльных сетках, гэта ВКонтакце, Аднакласніках і Фейсбуке. Калі ласка, задавайце свае пытанні, пакідайце іх там у каментарах. Вось, а мы пачынаем. Тацяна, вось, па-першае, распавядзі, калі ласка, адразу, ну, вось, тым, хто не ведае, што такое роварнае таварыства мінскае, так, і як даўно яно існуе, і чым вы займаецеся? Мінскае роварнае таварыства існуе ўжо 8 гадоў. Яно спачатку існавала як такая суполка валанцёраў, якія спрабавалі зрабіць гэты горад больш такім роварным і больш зручным для раварыстаў. Але калі мы былі неафіцыйнай такой суполкай, гэта было вельмі складана. Таму мы вырашылі зарэгістравацца і зрабіць такую афіцыйную арганізацыю. Зараз у нас ужо не валанцёры, зараз ужо 500 членаў арганізацыі існуе і каля 10 супрацоўнікаў, якія кожны дзень робяць гэты горад больш роварным. Ты памятаеш увогуле, як усё пачыналася? І вось што зараз? Як за вось гэтыя гады ўсё змянілася? Усё пачыналася з таго, калі у Мінску было 5 раварыстаў, усе ездзілі і ведалі адзін аднаго, віталіся і нават калі мы спрабавалі размаўляць з нейкімі чыноўнікамі, нам заўжды зачынялі дзверы і казалі, ну колькі вас тут раварыстаў, гэта неістотна. А зараз ужо вы бачыце, што з кожным днём раварыстаў становіцца ўсё больш, і раварыстаў, і раварыстак. І зараз ужо з намі размаўляюць улады, нават раюцца з намі, калі робяць нейкія свае планы. Ужо у Беларусі створана нацыянальная канцэпцыя развіцця роварнага руху, і якая прадугледжвае план менавіта з пэўнымі вынікамі, і з намі раіліся, калі гэтую канцэпцыю стваралі. Таму зараз, зразумела, вельмі шмат змянілася. Ну, пра гэта, пра ўсё мы сёння паспрабуем як мага падрабязней паразмаўляць. Вось, але ж адразу пытанне. Учора, калі мы з табой размаўлялі паміж сабою, ты мне распавяла, што нашы раварысты ніколі не адкрываюць і не зачыняюць веласезон. Распавядзі, калі ласка, чаму? Ну, мы прынцыпова не ўжываем гэтых такіх мерапрыемстваў зараз, закрыццё-адкрыццё сезону, таму што, каб не закрэпляць той стэрэатып, што ровар толькі можна ўжываць улетку. Ровар, насамрэч, можна ўжываць круглы год, і гэта робіць нават больш халодныя краіны. Мы ведаем, што ў Фінляндыі школьнікі ездзяць на роварах у школу і зімой, і не хварэюць, таму што не перасоўваюцца на транспарце такім, дзе людзі перадаюць адзін аднаму інфекцыі. Ну, але для гэтага трэба, каб, напрыклад, калі выпаў снег, каб нашы тратуары чысцілі, альбо пасыпалі, калі слізка, пасыпалі пяском, каб было зручна ехаць. А так проста добрая вопратка і перасоўваешся. Мы працягнем гэтую тэму, але ж адразу тады запытаюся. Вось я так зразумела, таму вы вырашылі паўдзельнічаць у гэтай акцыі 30 дзён на ровары, так? Вось, скажы, калі ласка, увогуле, адкуль усё пачалося, ці гэта мы прыдумалі, ці нехта яе прыдумаў за мяжой, вось, і чаму мы ўдзельнічаем, і чаму менавіта у красавіку, чаму я запыталася пра адкрыццё сезона, ну, таму што, ну, гэта відавочна, што калі акцыя зараз, то сезон уже пачынаецца. Не, гэта не наша ідэя, не будзем яе забіраць сабе. Ідэя такая з'явілася ў Мінеапалісе, гэта Амерыка. Калі суполка сяброў, ім проста было сумна ездзіць, калі яшчэ холадна, там больш холадна, чым у нас у красавіку. Яны вырашылі аб'яднацца і паабяцаць адзін аднаму, што яны будуць перасоўвацца на ровары кожны дзень, нягледзячы на надвор'е, на свой настрой і так далей.
Але у нас там жыве адна наша раварыстка знаёмая якраз у Амерыцы, і яна нам распавяла пра эту акцыю яшчэ 6 гадоў назад, і мы яе вырашылі падтрымаць. Спачатку гэта было толькі Мінск, зараз ужо 6-й год, калі Беларусь падтрымлівае гэтую акцыю, ужо ўдзельнічаюць і іншыя гарады. Ужо вельмі актыўна падключыўся і Брэст, і Гомель, Гародня, і маленькія гарады Беларусі. І зараз Беларусь звычайна займае другое месца ў свеце па колькасці ўдзельнікаў і ўдзельніц гэтай акцыі. А ты ведаеш, як гэта ўвогуле палічыць, вось як лічыць вось так раварыста? Палічыць вельмі лёгка, таму што ёсць сайт, дзе людзі рэгіструюцца. Гэта 30daysofbiking.com. Там людзі запаўняюць, пішуць сваё імя, прозвішча, краіну, горад. Гэта абавязковыя такія штукі, якія трэба запоўніць. І там вельмі лёгка палічыць па пошуку, колькі людзей з Беларусі, колькі з Мінску, колькі з Бярэсці. Можна ўвесці свой горад, паглядзець, колькі з твайго гораду удзельнікаў і удзельніц. Ну, гэта сапраўды цікава. Вось яшчэ, што дае такая акцыя? Ну, гэта такая, насамрэч, матывацыйная штука, таму што калі ты ўжо абяцаеш, і ты бачыш, што ёсць не ты адзін, не ты адна, а шмат людзей, якія далучыліся да гэтага мерапрыемства, то гэта цябе неяк абуджае раніцай не паехаць, напрыклад, на аўтобусе альбо на машыне, а ўсё ж такі ўзяць ровар і паехаць. І як людзі пазнаюць адзін аднаго, удзельнікі акцыі ва ўсім свеце, яны скарыстоўваюць такія спецыяльныя карткі блакітныя. Кожны год яны розныя, але ва ўсім свеце аднолькавыя. Ну, толькі можна дадаваць свае лагатыпы, нейкія арганізацыі, а так пэўны макет, ён ёсць на сайце 30daysofbiking.com, і людзі пампуюць яе, раздрукоўваюць сабе, альбо ёсць арганізацыі, якія дапамагаюць раздрукоўваць і распаўсюджваюць гэтыя карткі, і засоўваць гэтую картку ў колы, у спіцы. Ну і так, калі ты едзеш і бачыш, што ты не адзін, ты не адна удзельнічаеш у акцыі, гэта заўжды цікава, калі ты сустракаеш людзей, якія з адной супольнасці. Ну, конечно, гэта сапраўды супер. Мы ўсе бачым, як за апошнія гады у нас павялічылася колькасць раварыстаў, так? І я вось што хацела сказаць, ты сказала наконт спіцы ў колы, я адразу згадала, што заўсёды ў нас існуюць такія канфлікты паміж раварыстамі, людзьмі, якія проста там шпацыруюць па вуліцах, людзьмі, якія там маюць там прыватны транспарт, там аўтамабілі, так, увесь час нейкія такія канфлікты, так? Вось. Давай так, увогуле, якая зараз сітуацыя? Вось якія існуюць праблемы, якія існуюць, уже ёсць нейкія такія вынікі, я ведаю, што вы змагаецеся ўвесь час, каб у нас было больш велапарковак, каб там нейкія правілы для раварыстаў былі больш спрыяльныя. То бок, што зараз адбываецца ў Мінскім? Ну, мусіць, асноўная такая складанасць, чаму ўзнікаюць гэтыя канфлікты, гэта тое, што наша краіна адзіная, дзе раварысты перасоўваюцца па тратуарах, а не па дарогах. Ва ўсім свеце, ў краіне, ў Расіі, ва ўсіх іншых краінах людзі перасоўваюцца па звычайных дарогах, а калі там ужо ехаць немагчыма, то перасоўваюцца па тратуарах або па роварных сцежках. У нас наадварот, тратуар гэта абавязкова, а калі ўжо яго няма, неважна, які ён там раздалбаны ці не, але калі ён ёсць, ты павінен перасоўвацца па ім. А там зразумела, што і пешаходы, якія ходзяць, яны не скарыстоўваюць ніякіх знакаў, яны адпачываюць, гэта зразумела, што гэта не робаты. І зразумела, што яны ходзяць з іншай хуткасцю, чым раварысты і раварысткі. І незручна нам ужывацца на тратуарах, таму лепш рабіць нейкую інфраструктуру асобную, якая будзе разлучаць раварыстаў і пешаходаў, і аўтамабілістаў. Ці былі нейкія ўжо такія падвижкі, нейкія, каб гэта вось зрабіць? Ці звярталіся вы да гарадскіх уладаў і як на гэта рэагуюць? У нас ужо ёсць месцы, дзе даволі добра мы суадносімся нават на тратуарах. Это, напрыклад, праспект Незалежнасці, дзе хоць там не вельмі такая зручная веладарожка, але ўжо з-за таго, што раварыстаў вельмі шмат, ужо людзі па ёй не ходзяць, і яны ходзяць асобна. Але так, мы звяртаемся да нашых улад, да ГАІ, каб паступова змяняліся нашы правілы дарожнага руху, уносім свае пажаданні ў гэтыя правілы. Напрыклад, мы параілі, каб у новай рэдакцыі правіла дарожнага руху
на вуліцах, дзе хуткасць не большая за 30 км ў час, каб можна было перасоўвацца ўсё ж такі па дарогах, па такіх спакойных вуліцах. Зразумела, што зараз на незалежнасці ёсць месцы, дзе 80 км ў гадзіну ездзяць машыны, і там раварыстаў выпусціць небяспечна. Але на спакойных вуліцах гэта спакойна можна сумяшчаць, як гэта робіць увесь свет. Мабыць, ёсць нейкая такая краіна, якую мы маглі б зараз узяць за прыклад, дзе і правілы, і нейкія умовы для раварыстаў, пешаходаў, для ўсіх, яны просто вось супер ідэальныя, і з каго мы можам браць прыклад? Ну, насамрэч, можа быць, браць прыклад не з краін, а ёсць гарады, якія такія, на якія можна арыентавацца. Ну, бліжэй да нас, мусіць, там такія там гарады, як Берлін, дзе зараз 8% паездак выкарыстоўваюцца на ровары. У нас гэта пакуль што 1%, але ну, ёсць да чаго ісці, і па колькасці мы прыкладна такія самыя, як Берлін, напрыклад. Калі там краіны бліжэйшыя да нас, гэта, напрыклад, Украіна, дзе ёсць горад Івана-Франкоўск, куды мы ездзілі вучыцца, як будаваць інфраструктуру. Львоў паступова змяняецца. У Расіі ёсць горад Альметьеўск, які вельмі хутка перабудаваў сваю інфраструктуру, таму што там зацікаўлены ўлады, яны проста ўклалі ў гэта сродкі, і людзі пачалі перасоўвацца на ровары. Пакуль няма інфраструктуры, колькасць раварыстаў вельмі складана пабольшыць, нават всякімі кампаніямі інфармацыйнымі, але мы разумеем, што ровар гэта не акрабатычны нейкі сродак перасоўвання, а хочацца ехаць, каб было зручна, не скакаць па бардзюрах, а ехаць спакойна і дабірацца хутка. Вось, дарэчы, на корт бардзюрах, так, вось таксама пытанне у нас праходзіла сёння, калі мы анансавалі наш эфір, Анфіса Лано, мастачка, яна задаецца пытаннем, калі у нас будзе менш бардзюраў, то бок ужо нешта робіцца, мы гэта ўсе заўважаем, але ж распавядзі, як вось зараз улады працуюць у гэты бок, ці як працуеце вы? Так, калі мінскае роварнае таварыства толькі пачынала сваю працу, то мы уручную мералі ўсе гэтыя бардзюры, збіралі валанцёраў, дасылалі іх нашым гарадскім уладам, каб гэта зменшылася, гэтым займалася арганізацыя. Зараз кожны грамадзянін, кожны мінчанін, мінчанка можа палепшыць свой горад самастойна. Ёсць такі рэсурс, як 115 бел, і ты, калі перасоўваешся пешу альбо на ровары, можаш сфотаграфаваць бардзюр, даслаць на гэты сайт 115 бел і сказаць, што тут трэба паменшыць бардзюр у 0. Ну, зараз ёсць такое правіла, што гэта стандарт, што ўсе бардзюры павінны быць у 0. Альбо ты бачыш яму, што гэту яму трэба паправіць. І горад уключае гэтыя скаргі ў свае планы. Кожны раён мае план, якія бардзюры паменшыць за год. І вы бачыце, што паступова яны зніжаюцца. Чым больш заявак, тым больш шансаў, што менавіта гэты бардзюр будзе паніжаны хутчэй за ўсё. Гэта супер, калі ласка, я таксама звяртаюся да нашых слухачоў, не будьце такімі незаўважлівымі да гэтай праблемы, звяртайцеся так на 115 бел. Мы працягнем гэтую тэму пасля перапынку, пасля выпуску навін. З вами Марыя Вайтовіч і наша госціка, піар-менеджер мінскага роварнага таварыства Тацяна Жырнасяк. Когда
Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю. Коротко пра асноўныя падзеі. Студэнтка правяла 2 сутак за кратамі за спробу даць выспятка мінскаму гарадавому. Александра Самасюк, 18 гадоў, пра яе затрыманне ўжо інфармавала Еўрарадыё. Наша Ніва даведалася падрабязнасці. Спадарыня Самасюк з бацькам і братам гуляла па вуліцы Гарадскі вал. Калі замахнулася нагой на скульптурную кампазіцыю, то выбеглі з мус. Адразу 6 міліцыянтаў схапілі Александру і завезлі ў СІЗА. Атрымліваецца, што студэнтка не паспела нават даць выспятка мінскаму гарадавому, тым не менш яна з суботы да панядзелка знаходзілася за кратамі. Цікава, што гэты гарадавы не з'яўляецца ані помнікам, ані скульптурнай каштоўнасцю. Гэта проста кампазіцыя. Александр Лукашенко паставіў 8, ды тое з нацяжкай з 10. Міністэрства ўнутраных справаў. Пра гэта ён заявіў падчас падвядзення кадравых перастановак у сістэме МУС. Лукашенко заявіў, што ў савецкія часы міліцыя была паўсюднай, ёй да ўсяго была справа, ў прыватнасці пільнавала парадку ў сельскіх гаспадарках і на мехдварах. Калі б маё гэтае даручэнне Шуневічу было выкананае, то бардака не было б, гаварыў Лукашенко, маючы на ўвазе, відаць, свой візіт у Шклоўскі раён, падчас якога ён сказаў, што на мехдварах знаходзяцца сапраўдныя могілкі паламанай тэхнікі. На гэтых выходных будзе да 18 градусаў цяпла, пераважна без ападкаў, толькі дзе-нідзе мокры снег і дождж уначы. Вецер заходні днём, парывы ветру дасягнуць 14 метраў на секунду. Захаваецца воблачнае з праясненнямі надвор'я, але тэмпература паветра будзе ўжо 15-16 са знакам плюс. Еўрарадыё.фм. Сябры, мы вяртаемся ў студыю жывога эфіру Еўрарадыё. З вами Марыя Вайтоіш, таксама наша госціка, гэта піар-менеджерка мінскага роварнага таварыства Тацяна Жарнасек. І сёння мы размаўляем пра ровары. Мы працягваем тэму, дарэчы, так, вось мой вялікі боль, гэта велапаркоўкі, так, ці роварныя паркоўкі, як кажа, так. Вось, скажы, калі ласка, што з імі? Таму што я ўвесь час, калі езджу па гораду, так, я не бачу іх. Вось, то бок, мне трэба паехаць у нейкі банк, ці дабрацца там па працы з кімсьці перасекшыся. Я ўвесь час шукаю, дзе мне прыпаркаваць ровар. Вось, што змянілася ў гэтым баку, за апошнія гады? Так, такая праблема існуе, колькасць парковак павялічваецца, але колькасць зручных парковак не заўжды не адпавядае той колькасці усіх парковак. Мы называем некаторыя парковкі колаўторквалкі. Гэта незручныя парковкі, куды ты не можаш дастасаваць свой ровар, таму што, напрыклад, не можаш прышапіць замком, альбо проста там ён упадзе, калі ты прысунеш свой ровар. Альбо ёсць такія таксама неправільныя парковкі, як мы кажам, сушылкі для пасуды, такія нізенькія, куды можна толькі талерку ставіць, але ніколі ровара. Вось. Але мы спрабуем вырашаць гэтую праблему. Ужо ў асноўныя сеткі крамаў мы даслалі лісты, дзе просім кіраўніцтва гэтых крамаў, гэтых сетак крамаў паставіць зручныя паркоўкі для сваіх кліентаў. Таксама мы даслалі пісьмы ў банкі, у аддзяленні пошты. І паступова яны адказваюць нам на гэтыя пісьмы і ставяць. Мы ўжо бачым, што, напрыклад, Еўраопты, ГІПа ставяць зручныя паркоўкі, суседзі, некаторыя банкі, Тэхнабанк вельмі зараз ставяць такія П-абразныя паркоўкі, таму што мы дасылаем ім і прыклады, якія паркоўкі павінны быць правільнымі. Таксама людзі могуць і самастойна гэта рабіць, пісаць у кнігі скаргаў і пажаданняў пра тое, што нам бы хацелася, каб у вас была паркоўка каля магазина, каля крамы, альбо каля аддзялення пошты, альбо банка. І таксама можна звяртацца да сваіх працадаўцаў. Нам скідваюць людзі таксама прыклады хорошыя, калі яны просяць сваіх працадаўцаў, што вось у нас 2-3 чалавекі, адзін няхай ездзіць на ровары, але няма кулі яго
куды яго прысунуць, чаму мы прышчэпліваем іх да сметніц, да сталбоў, да пандусаў, што вельмі дрэнна. Але калі няма куды, а ровар мы не можам там прысунуць за кіламетр да месца, куды нам трэба трапіць. А скажи, калі ласка, вось як рэагуюць звычайна на ваши звароты? Ці было такое, каб вам адназначна сказалі: не, увогуле ідзіце вы са сваімі велапаркоўкамі, нам гэта не трэба? Па-першае, добра, што рэагуюць увогуле па-рознаму. Некаторыя адразу нам тэлефануюць альбо пішуць, што а якой павінна быць, зробім, не пытанне, дзе можна заказаць. І гэта, дарэчы, такі штуршок да бізнесу, які стварае паркоўкі, што вось ёсць такая патрэба, толькі рабіць іх правільнымі. Вось. Але ёсць такія, якія такія адпіскі хутчэй звяртаюць, што мы дзякуем, звярнулі ўвагу, калі будуць у нас грошы, то мы паставім велапаркоўкі. Але мы стараемся гэтыя пісьмы публікаваць у нашых соцсетках, тэгаць гэтыя арганізацыі, каб яны бачылі, што глядзіце, людзі за вамі сочаць, што вы паабяцалі ў гэтым годзе паставіць, значыць, людзі ад вас чакаюць, прынамсі ў гэтым годзе, што вы усталюеце велапарковачку. І калі не усталюеце, то будзе вам а-та-та ад людзей. Ну, цікава. Таксама я гляжу, яшчэ у нас з'явіліся пытанні. Пытание от Виктора. Когда все пешеходные переходы в Минске адаптируют для велосипедистов, чтобы не нужно было спешиваться? Вось. Я ведаю, што у нас таксама езжу на ровары ўвесь час, так? Я ведаю, што сапраўды на адных пераходах у нас можна пераязджаць, так? Калі там зялёнае святло, я магу спакойна, там, ёсць нейкія там знакі, пазначаныя там дарожка таксама, так? А на іншых няма. Чаму вось такое адбываецца? Мабыць, ёсць нейкія правілы, якія там перашкаджаюць рабіць такія дарожкі. Ці наадварот, такіх перашкод няма, тады чаму у нас паўсюль нельга прыязджаць дарогу на ровары? Хорошае пытанне. Насамрэч, я думаю, вы памятаеце той час, калі нідзе нельга было ехаць на ровары праз пераход, але паступова спачатку якраз на тым праспекце Незалежнасці, потым на праспекце Пераможцаў былі такія пілотныя праекцікі, дзе дазволілі раварыстам пераязджаць. Гэта некалькі гадоў таму, гэта там 12-13 год, калі нам далі спачатку 4 пераходы, потым 8. Зараз у Мінску каля 400 такіх велапераездаў. І іх становіцца ўсё больш і больш. І іх насамрэч больш, чым у якім горадзе ў Беларусі. Але мы таксама рабілі параду ў новыя правілы дарожнага руху, каб раварыстам дазволілі пераязджаць на ўсіх пераходах, дзе ёсць светафор. Лічыцца, што там, дзе ёсць светафор, там машыны абавязкова спыняюцца, і там гэта бяспечна пераязджаць. Пакуль што гэта не заўжды намалявана, але думаем, што паступова гэта дазволяць рабіць. Але пакуль што па нашых правілах так, трэба, дзе няма пераезда, спешвацца. Але звычайна вось усё ж такі з'явіліся такія праходы. Вось якая была рэакцыя? Вам не казалі, што вы што, гэта небяспечна, навошта гэта рабіць? Вось зараз ёсць такія правілы, яны іх там складалі вельмі такія умныя людзі, як у нас кажуць, так? Вось было такое ці не? Так, вельмі было складана дабіцца гэтых пераездаў, таму і рабіліся пілоты, і калі мы палічылі, што, напрыклад, на праспекце Незалежнасці не павялічылася колькасць аварый з раварыстамі, то, значыць, гэта можна рабіць. І таму ўвесь горад павялічыў колькасць гэтых пераездаў. Таму гэта проста паступова рабілася з маленькага прыкладу, дзе няма ніякіх ДТП і вось мы павялічылі зараз да 400 за некалькі год. Супер. А скажы, калі ласка, калі можа быць яшчэ больш? Мабыць, ужо ёсць нейкія адказы, то бок вось у гэтым годзе чакаецца нешта? Вось, мабыць, ты ведаеш, што ў нейкіх месцах з'явяцца такія праходы новыя. Вам паабяцалі такое? Паступова яны, напрыклад, па праспекце Дзяржынскага малююцца. Яны павялічваюцца кожны год, але вось я кажу, што мы вельмі чакаем зменаў у правілах дарожнага руху, дзе проста дазволяць, калі ёсць светафор, то ехаць на ровары без спешвання. Тады не трэба будзе маляваць, траціць фарбу,
і гэта ж правілы будуць беларускімі, то не трэба будзе траціць фарбу не толькі ў Мінску, але і па ўсёй краіне. А так ввогуле паўсюль з мяжою ці не? Ці гэта наша ініцыятыва? А недзе, напрыклад, ва Францыі, так, ці ў іншай там краіне, увогуле там таксама ўсе спешваюцца, і проста гэта наш нейкі такі заскок. Тут з-за розных правілаў дарожнага руху не так часта ў іншых краінах даводзіцца раварыстам перасоўвацца праз гэтыя па месцах, дзе ходзяць пешаходы. Менавіта так перасякаць вуліцу. Яны перасякаюць вуліцу з машынамі, і звычайна гэта правіла не патрэбна. Але найбольш папулярна ўсё ж такі так, калі ўжо пераходзіць, калі гэта там для дзяцей, альбо там для бацькоў з дзецьмі, то звычайна менавіта працуе правіла так, дзе ёсць светафор, там дазволена не спешвацца. Таксама дзякую. Таксама вось я чытаю, наш глядач Павел Кухнавец, ён кажа, што увогуле яго больш-менш усё ўстрайвае, так, у правілах, але ж ён просіць, каб мы звярнуліся да ўладальнікаў хатніх жывёл, каб яны былі уважлівымі, і калі вось раварысты ездзяць па роварных там дарожках, каб яны ўсё ж такі глядзелі, куды бяжыць іх сабачка, ці там вось. Я, дарэчы, далучуся, таму што былі выпадкі, калі проста пад колы ляцяць дзеці, вось бацькі ідуць увесь час у мабільных там тэлефонах, яны просто не глядзяць там, куды бягуць дзеці. І калі робіш бацькам заўвагу, бацькі вельмі часам неадэкватна просто рэагуюць, яны пачынаюць: вось усё, вось гэта вы тут ездзіце, то бок мы ездзім па роварных дарожках. Вось, таму гэта такое. Давай яшчэ паразмаўляем пра такі момант, але ж тут таксама скардзіцца, што мы толькі пра Мінск. З аднаго боку, я разумею, што ты прадстаўляеш мінскую такую арганізацыю, але ж усё ж такі распавядзі, калі ласка, як зручна ці не нам, раварыстам, так, ездзіць па гораду ўвогуле, так? Вось я кажу менавіта па правілах. Напрыклад, вось я ведаю, што часам ты спяшаешся куды-небудзь, так, мы не можам зайсці з роварам у метро. Так. А некалькі гадоў таму, наколькі я ведаю, у Маскве можна было заплаціць грошы там за нейкі там жэтончык, напэўна, дадаткова, вось, і правесці свой ровар. Так, вось чаму у нас такога няма? Ці былі нейкія такія ідэі, як іх падтрымлівалі, ці не падтрымлівалі? І пакуль так, вось, напэўна. Так, са звычайным роварам, звычайны ровар для Мінску пакуль што, на жаль, гэта горнік, таму што яшчэ не выдатная інфраструктура. І вось з такім роварам у метро хутчэй за ўсё вас не пусцяць, калі толькі вы там плашні-невідзімку не напранеце. З маленькім роварам такім, то хутчэй за ўсё пусцяць, асабліва не ў час пік. І так мы таксама рэкамендуем нашаму метрапалітэну, як гэта робіцца і ў Маскве, так, у не час пік, гадзіны, якія не такія папулярныя для пасажыраў, дазволіць ехаць з роварам у метро, але пакуль што гэта забаронена, так. А звычайны грамадскі транспарт? Вось у меня былі выпадкі, калі мне нічога не казалі, калі я з роварам там у тралейбус нейкі заходзіла, і былі выпадкі, калі мне казалі, што сходзьце адсюль, карацей. У звычайным грамадскім транспарце таксама у нас пакуль забаронена ехаць з вялікім роварам, такім звычайным горнікам альбо шасейным роварам. Але вельмі часта вадзіцелі заплюшчваюць вочы і пускаюць. Калі шмат людзей ідуць насустрач, асабліва калі бачаць, што гэта з дзецьмі, там людзі. Ёсць гісторыі вельмі гучныя, калі там людзі скардзяцца, што іх не пусцілі там у дождж і так далей. Але гэта хутчэй выключэнне. Усё ж такі нашы вадзіцелі ідуць насустрач і хутчэй за ўсё пускаюць. Я ездзіла на ровары таксама не раз, таму што бывае, што ты альбо спяшаешся, альбо у цябе зламаўся ровар, альбо па розных прычынах ты можаш не разлічыць нешта і трэба перасунуцца так грамадскім транспартам. Тады вось, карыстаючыся момантам, трэба падзякаваць нашым кіроўцам грамадскага транспарта, якія нам час ад часу дазваляюць такое надвор'е зайсці, ці проста калі мы спяшаемся зайсці у тралейбус ці аўтобус і дабрацца да хаты ці да працы, калі раптам трэба нешта паспяшацца. Вось, я вось працягну тэму якраз тое, што я пачала наконт не толькі Менску, так?
ці зручна ці не нам, напрыклад, перасоўвацца паміж гарадамі? Напрыклад, паехаць з Менску ў іншы горад, так, якія там дарожкі, якія там правілы, калі да мяне пад'едуць даішнікі, скажуць, што тут па дарогі нельга ехаць. Ці ёсць магчымасці паўсюль, рушыцца роварам, ці не? Звычайна раварысты перасоўваюцца паміж гарадамі, калі гэта не роварам, то звычайнымі электрычкамі, і гэта можна рабіць, але, праўда, за ровар ты плаціш толькі сколькі і за сябе. То бок, калі квіток каштуе 1,5 рублі, то ты плаціш 1,5 рублі. Але, гэта, звычайна, па Беларусі не такія вялікія грошы, і раварысты вандруюць так па краіне. У больш маленькіх гарадах, калі няма тратуараў, то гэта нават больш зручна ездзіць па дарозе, таму што там няма тратуара, і ты нічога не парушаеш, можаш ехаць і ўсё. То бок дакладна, я нічога не парушаю, калі еду па дарозе там, дзе няма тратуараў. Так, нічога не парушаеш. Калі гэта, такія маленькія гарады, калі гэта не траса 120 і больш, а звычайная такая гарадская траса, то дарога, ты можаш ехаць па дарозе, калі няма тратуару альбо роварнай сцежкі. І нічога не парушаеш. А калі я вырашыў з Менску паехаць у Вільню, вось з чым я сустрэнуся, якія ў мяне будуць там праблемы, перашкоды і гэтак далей? Вільня — гэта вельмі харошы напрамак, куды можна трапіць роварам, таму што паміж намі і Вільняй колькі? Менш за 200 кіламетраў. Чаму людзі не ездзяць туды кожныя выхадныя, як вы думаеце? Напрыклад, на машыне гэта мяжа. Гэта, акрамя таго, што гэта вялікія грошы, заплаціць за страхоўку за машыну, там за бензін, гэта яшчэ і доўгі час стаяння на мяжы. На ровары больш такія людзі, якіх няма, напрыклад, машыны, яны даязджаюць электрычкай з Мінску да Гудагая, потым слазяць электрычкі, і ім застаецца да Вільні каля 40 кіламетраў. Мяжа праходзіцца за хвілін 10, больш часу звычайна траціцца на дуці-фрыдзе, куды людзі ідуць за цукеркамі. А так, на мяжы вось гэтай лоша, альбо каменны лог, якая з напрамку Вільні. Там гэта 10 хвілінаў, і звычайна з табой вельмі добра ставяцца да раварыстаў, ніяк не абшукваюць цябе, таму што ты на ровары ніякай там асабліва кантрабанды не прывязеш. І таму 40 кіламетраў нават для такіх пачынаючых раварыстаў гэта 2-3 гадзіны, там хорошая дарога, і там ты ўжо ў Вільні можаш ехаць і вярнуцца ў той жа дзень. Супер, то бок ніякіх праблемаў і перашкод няма. Так, толькі трэба віза ў Еўрасаюз. Супер, вось зараз пачнецца яшчэ і лета, хоць мы не кажам пра лета, мы кажам, звяртаемся, каб усе там перасоўваліся на роварах паўсюль, заўсёды, і ў розныя надвор'і, ў розныя там час года, так? Вось можна паехаць у Вільню, напрыклад. Добра, я, дарэчы, нагадаю, што сёння ў нашым эфіры мы праводзілі такое пытанне, ці трэба беларусам больш велапарковак. Сказалі, што трэба 100% людзей. У нас няма ні аднаго меркавання, што велапарковак нам больш не трэба. Вось, і гэта зразумела. Так. Вось, таксама я нагадаю, што з 1 красавіка пачнецца вельмі добрая акцыя, 30 дзён на ровары. Хуценька у нас засталося мала часу. Распавядзі, калі ласка, што там будуць за імпрэзы, што там, як будзе праходзіць гэта акцыя? Па-першае, мы будзем масава адчыняць гэтую акцыю. Гэта будзе масавая велапрагулка 1 красавіка. Старт ад нашага офісу Мінскага роварнага таварыства, гэта Смалячкова 14А. Усе разам у суправаджэнні валанцёраў, якія, калі што, будуць дапамагаць. Паедзем па вуліцах Мінску, гэта каля гадзіны зойме. Пачатак о 19 гадзіне вечара, каб людзі паспелі, гэта панядзелак, вярнуцца з працы і ўзяць удзел. Таксама на працягу ўсяго месяца будуць роварныя экскурсіі, якія робяць байк-трып, ладзіць. Яны будуць бясплатнымі для ўдзельнікаў акцый, якія зарэгістраваліся. Будуць квесты кожны дзень з'яўляцца ў сацыяльных сетках. Сачыце за сеткамі Мінскага роварнага таварыства. Мы там будзем о 6 гадзіне раніцы посціць заданні пра наш горад, каб людзі шукалі месцы, больш даведваліся пра свой горад і таксама ўдзельнічалі.
Дякую вялікі, Тацяна. Нагадаю, што у нас была ў гасцях піар-менеджерка Мінскага роварнага таварыства Тацяна Жырнасек. Я ўсім таксама Марыя Вайтовіч кажу, далучайцеся да акцыі 30 дзён на ровары. Вось, вялікі дзякую, слухайце Еўрарадыё. Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы euradio.fm. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.